Яе ведаюць нават у ЗША. Яе вершы прыўкрасныя, а яе светапогляд уражвае. А пазнаёміліся мы праз радыё Марыя. І шчыра, яна мяне натхняе. Да ўдзелу ў праграме я запрасіла таксама нашу Леру. Атрымалася размова 3 пакаленняў жанчын радыё Марыя. Мы сёння ў гасцях у Ядвігі Рай. Вы кнігі ў руках трымаеце, пані Ядвіга. А што гэта за кнігі? Ой, кнігі гэта практычна мае, але справа ў тым, што маё ўсё жыццё звязана з кнігамі. Чаму? Маці вельмі любіла чытаць, і нават не гледзячы на тое, што я жыла на хутар, хата маленькая, 5 дзяцей, мае старэйшыя браты ўжо хадзілі ў школу, калі нарадзілася, то побач кніжкі былі заўсёды. Але ж тут іх цэлы паліцца выданняў. Да справа ў тым, што некалі мяне наш паважаны пробашч Уладыслав Завальнюк назначыў архіварыусам пілігрымкі. І поэтому тут ёсць 2 асобныя кніжкі. Малітва ў дарозе. Малітва ў дарозе, яна ўвогуле суправаджае чалавека, это малітва. Па ўсім жыцці, усяго лёсу малітва павінна гучаць у душы, у думках і ў слове. І гэта вельмі важна. І малітва ў дарозе займела матэрыяльную аснову. Што тут сабрана? Тут сабраны водгукі удзельнікаў пілігрымак пешых постных. Вельмі незвычайныя пілігрымкі. У 2011 годзе я патрапіла туды першы раз, і я была ўражана, захоплена, і потым кожны год старалася хадзіць. Нават тады, калі была паездка, пілігрымка ў Ізраіль на асвячэнне Маці Божай беларускай, то я 1 дзень схадзіла, а потым паляцела ў Ізраіль. І потым все-таки збірала водгукі удзельнікаў пілігрымак. А пілігрымка мяняюць жыццё. Кніга «Дыханне цішыні». Яна пра што? Кніга «Дыханне цішыні» увогуле пра сваю сувязь з прыродай, але першая сувязь з самім сабой, з прыродай і з людзьмі. І толькі такім чынам чалавек можа ў сабе адчуць цэласнасць. Чаму? Прырода дае падмацоўку целу. Унікненне ў сутнасць сябе дае разуменне сябе ў нейкай ступені. Але ты потым назіраеш, як твае стасункі адгукаюцца потым у сабе, бо кожны чалавек – это твоя люстэрка. Ёсць маленькі радок Алеся Разанова, адзін з любімых маіх паэтаў. Ён сказаў: той, хто сустрэўся, ужо не чужы. Не чужы. Так ці інакш, ён застанецца недзе ў тваёй памяці. І калі мы да гэтага чужога будзем ставіцца як да сябе самога, мы будзем выконваць тады тое правіла, якое нам пакінуў на зямлі Бог. Любіць. Ціхая радасць. Ціхая радасць гэта ў мяне падагуліла зараз, перш чым гаварыць пра ціхую радасць. Тут зведзены разам 3 кніжкі папярэднія і яшчэ вершы за апошні год. Тут толькі вершы. А вось у гэтых кніжках кропелька неба. Кропелька неба. Гэта тое, што я адчула ў радках Эдварда Міжлайціса, літоўскі паэт. І ён сказаў, я з юнацтва запомніла гэтыя радкі. Чаму? Таму што я жыла на хутары, хадзіла ў школу за кіламетры 2-3, і прырода ўва мне, я частка прыроды, а я мост між небам і зямлёй, сказаў Міжлайціс. Мост. Это ў дзяцінстве. А потым я стала асэнсоўваць, які ж я мост між небам і зямлёй. І я зразумела, цела ад зямлі, душа стасункі наладжвае з усімі, і з раслінкай, і з жывёлай, і з людзьмі стасункі. А яшчэ ёсць дух, вось ён яднае мяне з небам. Поэтому кропелька неба і на здымку, это мой здымак, дарэчы.
Я не могу сказаць, чые гэта грудзі пілігрымак наших Я жанчынак. поглядела, где груди, думаю. А вось у нас на Не, нормально, все в порядку с теми грудями, нормально. Можно на показывать. шыі шалік. Дарэчы, вот это до 400-годдзя, а вон там у мяне вісіць гэты медальёнчык. Пробашч нам падарыў, былі падрыхтаваны такія медальёны, вельмі такія магутныя, я бы сказала. І вот это Васілёк даў магчымасць назву зрабіць «Кропелька неба». А гэта просто з гэтага кропелька неба прырода, Васількі і нас тут крышачку бачна, як мы ідзем цераз палі, пералескі. Это кропелька неба. Это так. кропелька неба. Про дыханне цішыні. Дыхание тишины было у У вас мяне хіба? вы спыталіся яшчэ пра кніжку. Стежки пилигримы были, оглядали, дыхание тишине оглядали. Дыханне цішыні. Так, а вот это что у вас про вот? Ціхая радасць. Тихая радость. Але так, не трогаю, яшчэ одну тихую. кніжку тут Тихую радость ёсць. не. Вось гэта першая моя сапраўдная кніжка «Сцежкі пілігрыма на скрыжаваннях часу». 21 стагоддзе. Мянялася ўсё. Хто памятае 2012 год, эту напругу людзей у душах. І скрыжаванне. Скрыжаванне у ўсіх лёсаў. Я аднойчы уявіла, як вот у нябёсах вот эти штрихи рухаў кожнага чалавека сплятаюцца ў невымоўна прыгожы дыван, калі яны гарманічныя. І потым выраз такі быў у мяне пра любоў. Ведаеце, што любоў – гэта магчымасць праяўляць у гэтай запутанасці сусвету праўду, любоў. І здымак, дарэчы, з Севастопольскага парку. Мой сябра земляк, які таксама вельмі цікавы чалавек. У него некалькі здымкаў ягоных я выкарыстоўвала пры афармленні кніг. Але тут у мяне больш прозы, апісанне тых крокаў, якія мяне давялі вот да сённяшняга асэнсавання жыцця ўвогуле. Таму што пілігрымкі да Турава, у Тураў, там, дзе царква, дзе не толькі праваслаўны крыж, а яшчэ і месяц, так як у нас на абразе Востробрамскай Божай Маці. Вось гэта так кранальна, калі мы шукаем тое агульнае, што аб'ядноўвае веры, людзей, усё на зямлі сатворана любоўю. І калі адносіцца з гэтым пасылам пазітывам, мы ў любым выпадку знойдзем тое, што нас развівае. Бо зараз без развіцця людзі пачнуць адыходзіць з гэтай зямлі. І зараз мы бачым сярод знаёмых, што людзі паміраюць усё часцей і рознага ўзросту. Але логічна. У гэтым ёсць пэўная логіка нашага міраздання. Так, бо без развіцця ідзе закасцяненне, але калі я з малітвай, я проста ўпэўнена, што буду у пэўным месцы, у пэўным часе, і ўсё будзе адбывацца на Божую хвалу. А цяпер сядзем. Пані Дзіга, не ўстрымаюся, папрашу вас пачытаць вершы нам вашыя. Вершаў много. Я пераглядала, дарэчы, некаторыя з ціхай радасці, і я бачу, як дакладна мне ўдалося унутранае жыццё пошуку Бога перадаць радкамі. Адзін з вельмі важных для мяне вершаў – гэта Божае нараджэнне, таму што асэнсаванне па-сапраўднаму, што такое Бог, гэта цяжкая справа. Ну, па крайняй меры, для мяне была раней. І калі з'явіліся радкі «Бог нарадзіўся», калі ты адкрыўся, каб Божае слово ў табе прарасло. Каханне адчуй ты, вакол азірніся, няхай оно свеціць, струменіць цяпло, і думкі ўсе чысты, як неба вячыста. Тут нас не зачэпіць ніякае зло.
і радасць ахопіць. Любуюсь тут. Бог зноў нарадзіўся на нашай зямлі. А яшчэ ў другі год гэта тэма Божага нараджэння у мяне адбылася такім чынам. Хай стане сэрца Бэтлеемам. Дазволь Христу расці внутры. И увесь час вот эта думка. Не просто город Вифлеем, а твое сердце повинно стать тем Вифлеемом, где нараджается Христос. И тогда меняется все в житті, коли ты полностью доверишь себе воле Божьей. Тэматыка вершаў найбольш блізкая вам. Вы пішаце выключна пра хрысціянства ці пра штосьці яшчэ? Ёсць вершы пра прыроду, ёсць вершы ўвогуле пра людзей, пра людскія адносіны. Але летась для мяне ўзнікла вельмі выразна. Я як бы перагледзела многія свае вершы і ўбачыла, што тэма адзінства вельмі сур'ёзна ў мяне загучала у 2013 годзе, калі я вярнулася да жыцця пасля таго, як у 2012 годзе загінуў сын, які выйшаў на дарозе дапамагаць людзям. Мне трэба было недзе паўгода крышку больш, каб зноў вярнуць сябе да жыцця. Я не магу сказаць нармалёвага жыцця, але калі у сэрцы застаецца боль, але гэты боль цябе ўжо не лішае сіл, то можна жыць далей і глядзець весялей на ўсё, што вакол цябе. І тады ў мяне з'явіліся такія радкі. Радкі з'явіліся пасля таго, як мне прыснілася, што мне сказаў сын стагасвецця, калі я ў яго запыталася: як ты там? Ён адказвае: мне ўсё добра. Ага, у меня адразу думка: там у цябе ўсё добра, а мы ж тут на зямлі, яшчэ ў мяне 3 дзяцей тут і я. Што на зямлі трэба рабіць, каб ўсё добра было? Гутарка была ў сне па тэлефону, я адчуваю, што сувязь губляецца, але далятае слова, адзінае слова: адзінства, единение. І пасля гэта ў вершах эта тэма пайшла, а потым нарадзіўся верш. Адзінства, прамовіў сынок, голас дайшоў з тагасвецця. Адзінства гучыць у дачок, ды іншыя у праціўленстве. Спрабуй сябе адлучыць, падняцца над асяроддзем. Так шчасце не можна здабыць, бо жыць варта толькі ў згодзе. Пані Ядвіга, мы сёння ўсё размаўляем пра вашы погляды, якія ў вас ёсць цяпер, але раскажыце нам, як вы да гэтага прайшлі. Мы хацім больш пачуць пра ваше жыццё, думаю, што слухачы таксама. Давайте пачнем з таго, што вы нам раскажаце, дзе вы нарадзіліся і пра вашу сям'ю. Я нарадзілася на хутары, назва была вельмі цікавая, Гардынава. Там быў гардынец, які там вёску гэту заснаваў. Воложенскі раён, Мінская область. Воложенскі раён — гэта як ад Мінска ехаць, то там Ліда, Гродна, гэты мясціны. Ад нас недалёка той ракус знакаміты, дзе была мяжа. І гэта адгукалася ва ўсім жыцці. Але маці закончыла гімназію, выйшла замуж па тых мерках позна. Гэта ў колькі? Ёй было ўжо 29 гадоў, а тады гэта было такі... Ну, бацька быў польскі кавалер, ён не мог жаніцца раней, пакуль сам не займеў пэўную спецыяльнасць. Бо бацька мой у юнацтве з Падваложына пайшоў пешкі у, по-моему, не помню дакладна назву, Нясвішці, яшчэ там далей, была польская школа огрудніча. І там ён атрымаў гэту адукацыю садавода-агородніка. І працаваў потым у калгасе, вёў гэтую брыгаду. Это раён Воложен, начальство, а блізкі калгас павінен быў забяспечваць начальства усімі
Добротамі. Добротамі, і капуста, і гуркі, і ўсё трэба было там, каб яно круцілася і у начальства. Тады ж такі час быў. А нас было 5 ў сям'і, але мы жылі вельмі дружна. У хаце я не чула плётак ніколі. Уздоўж нашай хаты сцежка была ў вёску, дзе жыла знахарка. Поэтому, калі-нікалі людзі ішлі, пыталіся дарогу, альбо зборныя ішлі, давалі піць, летам, ну, ішлі толькі летам, бо зімой там сцежкі нават не было. Давалі, пачаставалі яблыкамі. Вы як спыталі, я вспомнила свой верш «Антон». Чаму? Бацька, як жаніўся, то трэба аддзяляцца ад сям'і старэйшых. І яму выдзелілі, а гэта ж прыватная ўласнасць, гэта ж зямля свая, і пачаў бацька складаць зруб вот сваёй хаты. Ягоны брат, які быў супраць таго, каб гэтае месца яму выдзелілі, гэтыя вянкі зруба пераносіў у другое месца. Ну, але врэшце рэшце так усё засталося, але тая зямля належала Антону. І гэта земля, гара гэта называлася Антонаўка. І потым, калі у пілігрымцы навала Ам, я пасябравала з чалавекам, ну, сядзелі разам, адчулі роднасць, і вот это імя як звучала Антон, то мне потым такі верш напісаўся. Загучала імя ў прасторы, у дзяцінства вярнула мяне. Там вясною пахнуць разоры, і спадзеў, што бяда пра мяне. Жаваронка льюцца згукі, праграваецца сонцам ралля і чакае, ці знойдуцца рукі, каб яе абрабляць спакваля. Там зіма супыняла рухі, запрашала сядзець на печы, і я зараз зусім без скрухі. Успамінам даю прабегчы, дзе Антонаўкай пахла восень, а зімою на лыжах з гары. На гары цяпер гоман сосен, дзе куляліся мы да гары. Бацька там параскідаў шышкі, спецыяльна прывозіў з лесу. Ну а дзеці чыталі кніжкі, каб стаць дзячамі прагрэсу. Што ж, чым болей гадоў праходзіць, тым ярчэй успаміны дзяцінства і лагодзіць душу, лагодзіць чысты позірк майго маленства. Дзіцячы ўспамін сапраўды і цёплы, ласкавы, і для мяне зараз, калі звініць недзе муха, то для мяне гэта пачатак лета, таму што, напэўна, я нарадзілася зімой, і калі вясной летам мама мяне вынесла пад вакно, недзе пакінула, і я пачула, як гэтыя мухі лятаюць першы раз у жыцці. І гэты гук для мяне заўсёды, гэта цеплыня, гэта лета. Яшчэ пытанне. Але гэта вельмі выдатная рэалізацыя вашага прынцыпу дыялектычнага пра несумяшчэння, пра ўзаемадзеянне вельмі такіх розных рэчаў, што вы, чуючы мух, думаеце пра такую прыгожую рэч, як лета. Гэта вельмі класна. Такое пытанне яшчэ хіба, ці ваша пабожнасць таксама пачыналася з сям'і, як гэта часта бывае? З сям'і, дарэчы, канешне, з сям'і, бо маці малілася ўвесь час, і я памятаю яе з дзяцінства, а бацька ж садавод, і ў садзе такія ружы раслі таксама, і вот летам мама апранае ўжо сваю чыстую вопратку, хустку светленькую, заразае гэтыя ружы, і вот так, як яна іх трымала, яна ўжо ішла да Маці Божай у Валожыне. Касцёл святого Іосіфа, ён зараз як рарытэт, даўні касцёл, бо там побач сядзіба Тышкевічаў, дзе ваенная частка знаходзіцца. І касцёл гэты, як закрылі касцёл, мама, пэўна, пару разоў ездзіла ў Краснае, а потым кожныя каляды на дзянёчак у Вільню. І там яна да Маці Божай Вастрабрамскай ездзіла. У хаце вісеў абраз Маці Божай Вастрабрамскай. І мы маліліся, я добра памятаю. І
каляды, урачысты стол, калі сена, а потым на сена ўжо настольнік засцілаецца, і велікодны стол. Малілася маці, не бацька. Маці ў большай ступені, хаця яна, дарэчы, з праваслаўнай сям'і. А дзед мой, у яго адзінага ў вёсцы была Біблія. І я памятаю... Ён быў грамотны, то бок чытаў, так? Так, Але як так. цікава. Так. Я памятаю, у выхадны дзень я нейкім чынам там была, прачнулася ў бабулі, зайшла ў пакой, то дзед і двое мужчын сядзяць за сталом, у яго Біблія разгорнута, і яны там пра нешта вядуць бяседу. Вельмі такі станоўчы падыход быў увогуле да жыцця, павага. Адзін з маіх не дзядоў, а дзядзькаў, дзядзька адзін пражыў вельмі доўгае жыццё, застаўся, прайшоў 2 вайны. Не расказваў ніколі пра тыя жудасці, якія там былі. Ён толькі расказаў, што калі ён быў у гарматнай камандзе, дык камандзір заўважыў, што ён моліцца, і яны засталіся жывыя. Потым яны ўсе сталі маліцца таксама. Спачатку прасілі маліся, а потым малітва ў такіх складаных абставінах ратуе жыццё. Вы таксама згадалі такі паломніцтвы нават вашай маці ў Вільню? Так. Да Маці Божай Вастрабрамскай. Я ўсё гляджу ў той кут, потым, напэўна, пакажу той абраз. Так. Бачу вось старую такую ікону абраз, якраз да Маці Божай Вастрабрамскай. Гэта у вас адкуль такі рарытэт? Так, гэта з хаты. Сямейная? Мы з'ехалі даўно, і нават там ужо ніхто не жыў, але калі я аднойчы туды зайшла, летам хочацца наведаць мясціны, і ўбачыла, што хата пустая, абраз яшчэ вісіць, то ў пустой хаце не месца абразу. Я яго згарнула і забрала да сябе. Папярэдзіла сваіх родных, што у мяне гэты абраз. І ён для мяне вельмі дарагі. Бо з дзяцінства кожны раз прыбраць, асабліва перад святамі, прывесці ў парадак, вакол там кветачкі мы развешвалі. Папяровы, стары, пашкоджаны абраз выява Маці Божай Вастрабрамскай. Мама калі-нікалі на падваконнік ставіла стакан і пару кветачак нейкіх палявых. Гэта было так кранальна, так цёпла і ласкава. І потым, калі я ўжо жыла ў Мінску, але я ранечкай выбягала сваю фізкультуру, каб гэта мець сілы, то калі-нікалі гэтыя палявыя кветкі я таксама прыносіла з вялікай любоўю да сваёй мамы, што я таксама цаню гэтую прастату жыцця. Але найбольшае адзінства я такі адчуваю цераз Евангелие, цераз Біблію. Чаму? Бо тое, што нам перадаў Христос, гэта мы можам прачытаць у Евангеліі ад Іана. У мяне ёсць маленькая эсэ на гэту тэму. Проза. Але верш з'явіўся такі. Будзем адзіны, як вучні адзіны з Христом, з домам, з радзімай. Як дрэва адзіна з лістом. Што нас чакае? Што заўтрашні дзень прынясе? Вельмі жадаю, каб сталі шчаслівымі ўсе. Еднасць – умова, каб радасцю свет ацаліць. Бібліі словы заўсёды падкажуць, як жыць. Кропка. Пакуль вы сядзіце за працоўным сталом, я яшчэ пра працоўнае пытанне распытваю вас. Усім вядома, што вы не сядзіце дома за працоўным сталом. Усім вядома, што вы лётаеце там і шмат валанцёрыце, і нягледзячы на свой відавочна не юны век, яшчэ как-то знаходзіце ў сябе здольнасці дапамагаць іншым людзям, служыць ім нейкім чынам. Можаце распавесці пра гэтыя віды вашай дзейнасці?
На гэты конт так, я ведаю, што жыццё гэта рух. Мне прыходзіцца вельмі часто кожны тыдзень, а то і некалькі разоў ездзіць да нявесткі, дапамагаць ёй, бо сын загінуў, а унук гэты аўтыст вельмі глыбокага спектра і патрабуе ўвесь час знаходжання побач чалавека. Поэтому я часта езджу да нявесткі дапамагаць ёй. Але яшчэ я знайшла магчымасць перадаваць свой вопыт, а вопыту, брат мой, багата, таму што я ўвесь час вучуся. І у сацыяльным цэнтры Савецкага раёна і цэнтральнага раёна я праводжу заняткі па беларускай мове. Размаўляем па-беларуску. І там у мяне проста радасць, калі я назіраю, як у людзей, паверце, абуджаецца генетычная памяць. Мы ствараем у гэтым асяродку прастору любові. У нас няма ні да кога з тых, хто прыходзіць ацэначнага асуджэння, думкі ніякай, якая могла бы прынізіць чалавека. Наадварот, мы кожнага чалавека бачым прыстойным. Дарэчы, это рыса нашай ментальнасці. Павага да сябе і павага да іншага чалавека. Мы зробім зараз мілату. Ну, глядзіце, я філолог, мне будзе зараз О, філолог! ускрыліся. Цудоўна! Справа ў тым, што ў мяне дачка філолог, і яна мае здольнасць, валодае 5 мовамі. І я філолагаў вельмі люблю. Я вас зараз пытаю, як вы пішаце вершы. Вось вы мне трошку расказалі цікавага, вот вельмі вас прыгожа атрымліваецца. Пачакайце. Все нормально, я файна. Ну вось, раскажыце, як вам прыходзіць гэта натхненне? Як пішацца вершы? А вот як пражываецца, так і пішацца. Справа ў тым, што вершы ў свой час мне вельмі дапамаглі выратаваць самое сябе. Таму што калі ты з сябе выведзеш тое, што ў цябе тут надта моцна дрыжыць, і зробіш з гэтага карцінку, якую зразумеюць іншыя людзі, то тады замест гэта усталёўваюцца ўнутры радасць, і можна жыць далей. Вот і ў мяне гэтыя назвы. Ціхая радасць, дыханне цішыні, ціхае дыханне, яны ж перагукаюцца. А вершы нараджаюцца так. З сабой на сённяшні дзень у мяне такая кніжка, куды я записываю тое, што прилетае з небёсу. Вельмі часта гэта адбываецца рана-рана, альбо недзе на вуліцы ідзеш, адчуваеш сябе ў прасторы, часткай прасторы. Самае галоўнае, калі мы ў прасторы, не аддзяляць сябе, не ізаляваць, а ты частка гэтай прасторы. Якім чынам? Я люблю тое, што я бачу, тое, з чым я сутыкаюся. І першы радок потым цягне за сабой верш. Вось у мяне часта нават запісаны час, калі гэты радок з'явіўся. Апошнім чынам на пачатку гэтага месяца, недзе гадзіну 5 раніцы, пост у нас і з'яўляюцца першая думка нейкая. Вялікі пост, прагляд падзеяў, развага, сум за згубу часу. І ўсё. А потым гэта тая тканка таго, што ўжо існуе ў нябёсах. І я адтуль, ужываючыся ў тое, што ўжо з'явілася, і я запісала, я гэту тканку, тут кожным словам, кожным радочкам, я яе ажыўляю. Раблю яе ведамай для самой сябе і для іншых. І так практычна любы верш нараджаецца, вот слово нараджаецца. А нараджаецца што? Тое, што недзе ў нябёсах ужо ёсць. А я толькі маю магчымасць нейкім чынам гэта адчуць, занатаваць і завяршыць так, каб гэта думка, гэтыя словы чалавека падымалі. Вось так яны нараджаюцца. Нават ёсць верш пра гэта.
Давайте Про те, як верш. І нараджається зараз- вірш. Мой план такой, зараз гэты верш, потым я крышку посуну камеру как-нибудь вось сюды, і Лера, з тебе яшчэ пытанне. Мы зараз пані Ядвігу подвергнем допыту жаночаму. Жанчын розных узроставых катэгорый. А на пытанне Леры з вершу некалькі радкоў. Не пішу я зусім па заказу, а пішу, як спявае душа, і з'яўляюцца словы адразу. Выбірай, што паставіш спярша. Што спачатку ярчэй адгукнецца і папросіцца жыць на паперы. Адпаведна ўспрыманню, здаецца, выбар зроблены, потым праверу. Быць у стане не учора, не заўтра. Пэўны міг патрабуе рашыць, што ты зробіш цяпер у пакоры, мусіш вызначыць, як будзеш жыць. Дапаможа тут роднае слова перадаць адчуванне сваё, успрыманне падзеяў нанова. Нам штодзённа палепшыць жыццё. Ну, я тут уже пропускаю, скарачаю. Вакол вас тут все перакапалі, усё перарыта, будуецца метро. Ці вас гэта раздражняе? Трэба выходзіць тут. Не, мяне асабіста не раздражняе, таму што я навучылася прымаць усё знешняе з вялікай падзякай. Это наша вытрымка, цярпенне і умение назіраць, што да чаго. То бок просто мірна выходзіце і ні пра кого нічога не сказалі. Абсалютна мірна, ні пра кого нічого не сказалі. Больш таго, нават калі мае кветкі, якія там у палісадзе, каля пад'езда садзіла і зразалі, то я так думала, ну, здыхну, ну, зразалі, будзе радаваць таго чалавека, у каго ён будзе стаяць. А вы рады, што тут будзе метро? Ну, гэта адносна. Я памятаю, як у касцёле Святого Роха чутна, як бразгае метро нават падчас літургіі. Пані Ядвіга, колькі гадоў вы ў Мінску жывеце? У Мінску я жыву з 1964 года. Много. Вы мінчанка. Не, я приехала сюды у 18 гадоў, поступіўшы у пединститут. Паслухайце, Праз паўгода выйшаўшы замуж. Вы не лічыце сябе пры гэтым мінчанкай? На гэта пытанне ў мяне няма адказу. Але такая сувязь з малой радзімай, яна нікуды не знікла. У тым ты справа, што я сябе лічу ну, вялікай ступені вот жыхаркай Беларусі і канкрэтна маёй малой радзімы. І зараз падчас этой малітоўнай гадзіны я вельмі востра адчуваю, як важна, каб чалавек мог мець магчымасць стасункаў хаця бы па інтэрнэту. Хаця бы дазваніўшыся, седзячы там дома ў сваёй хаце, жанчынка вельмі сталая ў гадах, адчувалася па голасе. З вёскі Дзераўная, а я ведаю назву гэту з дзяцінства, это мае мясціны Дзераўное, то у мяне радасць за іх, што родныя альбо знаёмыя даюць эту магчымасць тэхнічную, і чалавек сябе адчувае на сувязі з іншымі, разам з тымі, хто таксама моліцца. І калі пачынаюцца званкі, званок з Пінска, па карце я адразу уяўляю, званок з Гродна, потым Барысаў, з Віцебска бываюць, Жодзь, ну, з розных гарадоў. І па ўсёй Беларусі вот такая як сетка Божай любові, а мы за пультам на Радыё Марыя у цэнтры гэта і прапускаючы цераз сябе і падтрымліваючы. Некалькі разоў бывала, чалавек пачынае гаварыць у яго слёзы, у яго нервы, і ты перадаеш яму спакой, падзяку за тое, што ён ёсць, што ён агучыў сябе ў гэтым сеціве. І чалавек праз адну-дзве малітвы ўжо спакойна можа маліцца далей. І вот эта ўзрушанасць, яна вельмі краная. Вы некалькі разоў прайзнеслі слова сеціва, інтэрнэт, а вы актыўны карыстальнік, так? Ну, конечно, бы пришлось. Я хотела свае вершы, колькі, гадоў 15 тому назад.
які ўжо там з'явіліся і даволі многа, каб яны ішлі да людзей. А што трэба было? Авалодаць кампутарам, што я і рабіла паступова. З дапамогай сына, потым з дапамогай малодшай дачкі. А цяпер у мяне ёсць суперкансультант, унук, які ў мяне ўключыў Анідеск, і ў любы момант праблем перазваніваюся, ён бере ў рукі там, недзе далёка, на сябе гэтую праблему, і мне ўсё раскрывае і паказвае. Пані Ядвіга, а умею нешта рабіць. наконт інтэрнэта, што лічыце? Ён зло ці ён добро? А ведаеце, гэта як нож. Інтэрнэт і асабліва зараз на сённяшні дзень штучны інтэлект, гэта як востры нож, які можа і зрабіць нешта карыснае і разам з тым пашкодзіць. І зараз, калі з'явіліся вельмі многа песні рознага кшталту, які словы і робіць музыку штучны інтэлект, то нам патрэбна адчуваць усёй сваёй істотай, дзе няма душы. І на днях я была на выставе Сальвадора Далі, і там у кожным пакоі Сальвадор Далі з дапамогай штучнага інтэлекта агучвае, нам даводзіць, каб было зразумела яго творчасць, яго мэты, ягоных карцін. У кожным пакоі гэтай вялікай выставы. Карацей, штучны інтэлект вы адабряеце? Штучны інтэлект напалавіну, нават крышку больш, чым напалавіну, я прымаю. Але калі чалавек завязне ў ім так, як ён, як некаторыя ў мабільніку, у тым жа тик-току не могуць адарвацца адтуль, так і штучны інтэлект можа зацягнуць у сябе. То бок нам асцерагацца на ўсякі выпадак. Нам трэба уважліва адчуваць унутры, што нясе гэта інфармацыя. Яно ўнутры нас напружвае, задае новыя пытанні, альбо нешта тлумачыць, змягчае разуменне, пашырае нашу здольнасць разабрацца ў той інфармацыі. У Мінску, на ваш погляд, ці шмат ёсць недарэчнасцяў? У Мінску так, ведаеце, нават вот як выходжу з Радыё Марыі, а Радыё Марыя наша зараз размяшчэнне Радыё Марыі это цудоўнае адлюстраванне увогуле нашай гісторыі сувязі розных людзей, розных веразнанняў. Калі габрэйская былая сінагога дае прытулак хрысціянам, і ўсё гэта вельмі лагодна, спакойна і утульна нават. Вот там я выходжу і цудоўны будынак гатэля, які з нямігі некалі выглядаў як раскрытая кніга. А цяпер новы будынак побач, ён напалавіну яе закрывае. А вы пра гатэль які кажаце зараз? Пра гасцініцу Беларусь, не? Так. А як змяніўся Мінск за некалькі, шмат дзесяцігоддзяў вашага тут жыцця? Якім ён быў калісьці і як ён змяніўся? Мінск змяніўся незвычайна, таму што некалі я магла з вуліцы Чыгуначнай на ровары праз 5 хвілін быць за горадам, а цяпер новыя мікраёны паўсюль. Так што развіццё вялікае, але будучыня не за горадамі мільённікамі. Будучыня за разуменнем чалавека сябе і ягонай сувязі ў прыродзе. То бок вы мяркуеце, што будзе масавае вяртанне людзей у вёску? Масавае не ведаю, але людзі, якія клапоцяцца пра сваё развіццё і будучыню, яны будуць мець магчымасць больш стасавацца з прыродай. Пані Ядвіга, мне хочацца сказаць, што вы не проста сучасная, вы асоба будучыні. Таму што я адчуваю энергетыку жыцця. Я даўно заўважыла, што калі-нікалі на мяне дзеці глядзяць як на ёлачную цацку. У іх пашыраюцца вочкі, і яны такой цікавасцю назіраюць за мной. Нарадзіўшыся на хутары, як вы апынуліся ў Мінску, рэшце-рэшт? Ведаеце, у той гады самая звычайная з'ява. Людзі імкнуліся да асветы.
І мае бацькі асабіста разумелі, што трэба вучыцца далей. І поэтому яшчэ ў школе, калі я ездзіла на спартыўныя спаборніцтвы, нягледзячы на тое, што я жыла ў вёсцы, я сабе выпатрабавала пашпарт у дзяржавы. Іх не давалі, гэтых пашпартоў, калі ты жывеш у вёсцы. Людзі жылі без дакументаў. І закончыўшы школу, я паступила ў Мінск у пединстытут. Але спецыяльнасць я выбрала бібліятэказнаўства. Паколькі ці кніжкі мяне цікавілі заўсёды, то гэтая спецыяльнасць мяне пасавала. І потым адразу пасля я стала працаваць у Ленінцы, у нацыянальнай бібліятэцы, але ж я яшчэ замуж паспела выскачыць на першым курсе. Бо перапісвала не аднакласнік, ён на год старэйшы быў у школе. Ён закончыў ваеннае училішча, і брат мой вучыўся так, каб мець магчымасць патрапіць у Мінск. Чаго ён і дамогся. Ну і, канешне, сустрэўшыся ўжо ў Мінску, мы вырашылі стварыць сям'ю. Ну, а сям'я, то маладыя, здаровыя, сталі нараджацца дзеці. Так што я і вучылася, і гадавала дзяцей. Так адбывалася. Але паколькі у мяне быў добры запас фізічнага такога руху, і я яшчэ ў школе займалася спортам, выступала нават на абласных спаборніцтвах. Але тое, што я больш за ўсё запомніла, гэта не на лыжах, дзе былі добрыя вынікі, а шахматы. Калі аказалася, што з усіх дзяўчатак нашай школы у шахматы толькі я ўмела гуляць. І я выступала нават потым за раён на абласных спаборніцтвах. Ну, які з мяне шахматыст. Я навучылася ад братоў, мяне ніхто не вучыў больш. Вось. А вот за мной у камандзе быў зямляк Яша Радына, то ён потым стаў прафесарам матэматыкі. Так што наша школа давала добрую вельмі адукацыю. І зараз, дарэчы, за магілай нашага дырэктара мы даглядаем самі. Там родзічаў не засталося практычна, і мы з павагай да нашай школы вот гэту сувязь трымаем. І сёлета мы таксама я сустракалася з аднакласнікамі. Жыццё працягваецца. Ну, неверагодна, што праз столькі гадоў нават і выкладчыка вы памятаеце, з аднакласнікамі сустракаецеся. Вы цяпер вельмі рухавыя. Падзяліцеся, чым вы зараз займаецеся, акрамя таго, што пішаце вершы, вядома. Зараз вот волонтёр у 2 цэнтрах сацыяльных у Мінску. А гэта праца мяне вельмі задавальняе. Чаму? Я бачу людзей цікавых, разумных, творчых. І гэта магчымасць зараз для людзей увогуле у гадах працягваць сваё развіццё. Правда, не так много таких людей, но але ёсць. Там не сотні людзей, десяткі, але дзякуй Богу. І гэта мне дае магчымасць адчуваць сябе проста патрэбнай жыццю. Это сапраўды вельмі важная справа. І сяброў многа. Так, вельмі класна, што вы ўзгадалі, што гэта ўсё вы робіце па-беларуску. Таму што я з першых хвілін нашага знаёмства заўважыла, што вы размаўляеце на вельмі прыгожай, вельмі чыстай і супер такой літаратурнай, насычанай беларускай мовай. У вас гэта, можа быць, з сям'і, можа быць, у вас гэта з педінстытуту, таму што, ведаеце, не паўсюль мы можам так добра навучыцца па-беларуску размаўляць. Не ўсе ўмеюць, на жаль, цяпер. Так, гэта сапраўды вялікая праблема для сучаснай моладзі і для дзяцей. Бо ў школе вывучаюць беларускую мову, яшчэ больш ім складана, чым замежную.
Таму што это не так распрацавана і, самае галоўнае, не запатрабавана. У мяне гэта з сям'і. У хаце размаўлялі па-беларуску, бацька вёў запісы на польскай мове, некаторыя словы, адпаведна, ужываліся, а потым, калі браты ў школе пачалі вывучаць рускую мову, то, канешне, загучала і руская мова. Чаму? Адзін з маіх братоў, ён усё вучыў у голас. І поэтому я яшчэ зусім малая, многія творы вельмі лёгка потым вучыла, бо я іх чула ад брата. І вот гэтыя тры мовы, беларуская, польская і руская, у мяне практычна з дзяцінства. І калі нарадзілася дзіця старэйшае, то я, першае дзіця, то я прапанавала мужу, кажу, давай чалавеку свайму, ты рускай мовай звязаны больш, яго маці з-пад Масквы, бацька беларус, а я буду на беларускай мове. Але ён тады, это 65-й год, ён сказаў, нет, пусть ему будет легче. Але я паціху купляла кніжкі, чытала, выпісвала дзіцячыя часопісы. Я памятаю добра пад піску Янка Маур. Янка Маур, дзіцячыя. Палескія Робінзоны, там дзіцячыя творы. І потым, а ўжо другі сын, я купила такую кніжку «Робінзон Крузо» на беларускай мове. Сент-Экзюпері на беларускай мове. Это ж радасць была. Я як убачыла, думаю, як шыкоўна. Кожная жанчына, яна пражывае сваё жыццё ад маленства, ад юнацтва, і так пакрысе дзеці, замужжа, калі пашчасціла ўсё гэта ў правільным адпаведным парадку. А потым раптам ты разумееш, што ты дарослая. Вось як зразумець, што ты дарослая, і як гэта прыняць? І яшчэ як прыняць тое, што ты ўжо не проста дарослая, а што ты ўжо на самым вышыні гэтай гары. Дарослая, гэта вельмі такі, у кожнага чалавека будзе індывідуальны падыход. Чаму? Мне ўспомнілася, як моя дачка сказала, я адчула сябе даросла, ведаеце, калі яна сама заправіла сваю пасцель. Калі яна пад коўдру, ту самую коўдру ўжо зрабіла так, як патрэбна. Вот тады яна адчула сябе дарослай. А ўвогуле дарослая – гэта адказнасць за самога сябе. І даросласць, бывае, праяўляецца і нават вельмі рана. У мяне сын, это моя была віна, нават я адчувала потым, калі ён адчуў сябе дарослым, калі засталася я адна з 4 дзецьмі, старэйшы сын жаніўся, скажем, у 18 гадоў яго жанілі, а 12 год было другому сыну, і ён адчуў у нейкай ступені за сябе адказнасць за сям'ю. І я раілася з ім па ўсіх абсалютна пытаннях. Потым я зразумела, што это было не надта правільна, але чалавек вырас адказны, абсалютна адказны. І гэта адказнасць потым дае магчымасць чалавеку рэалізавацца. Але пра закон, які я прагаварыла крышачку. Справа ў тым, што наш час вымагае супрацоўніцтва. А даўно вельмі існуюць законы дыялектыкі. Адзін з законаў дыялектыкі – адзінства і барацьба супрацьлегласцяў. Дык вось мяне гэта слово «барацьба» увагу затрымала, і мы вырашылі з сябрамі, што мы гэта слово заменяем на слово «узаемадзеянне». І узаемадзеянне мы якраз і ажыццяўляем цераз слова. Цераз слова. Але спачатку гэта погляд, прыязны стан, і ўжо гэта стварае масты паміж людзьмі, так? Што вы маеце на ўвазе пад словам погляд і прыязны стан? А ведаеце, адзін з псіхалагічных прыёмаў ёсць такі, калі ты раніцай выходзіш, зачыніўшы дзверы,
І ти кожного сустракаеш з любоўю. Ну, Бог же ёсць любоў. Ну, варта ж гэта праяўляць нам у жыцці. І не важна, хто, які чалавек. Мне много разу, ну, не так много разу, але было. І я там поркаюся ў палісадзе каля пад'езду. Сусед п'яны сеў змораны. Я не размаўляю з ім, каб прыніжаць яго. Другім разам чалавек просіць там ці то капейчыну, ці то што. Я з ім размаўляю з павагай. І чалавек ад мяне адышоў, ачуняўшы крыху. Нават поглядам мы можам чалавека прынізіць. Это вельмі важна. Унутраны стан прыймання свету з любоўю. Вы мне так і не адказалі на пытанне пра прыманне сябе, дарослага. Сябе Вось дарослага. у мяне, напрыклад, О, гэта тады праблема. Паказваю прыём. Давайте. Калі тое, што вас не задавальняе там, то вы адразу можете прааналізаваць і нейкую выснову зрабіць. І самае галоўнае, потым пахваліць сябе, што я зразумела, што мне гэта не трэба. І там не затрымліваецца думка, а пахваліць сябе вось такім фізічным чынам. Вот ад шчытавіткі нашай. І сябе вот так 30 секунд пагладзіць, кажучы сябе, пахваліць сябе, што я малайчына. Я прачнулася, я хаджу, я раблю, я убачыла, я зразумела. Дзякую. За 30 секунд гэтая любоў да сябе, кроў разнясе да кожнай клетачкі. І вам будзе добра і лёгка. А калі эмоцыя якая-небудзь там, раздражненне, альбо гнеў, альбо злосць, адразу назваць імем той стан. Я злюся, злосць. Што ты мне скажаш? Да чаго ты мяне прывядзеш? У мяне ўнутры, пасля таго, як я зраблю тое, што ты мяне вымагаеш рабіць, будзе ў мяне тут згода альбо цяжкасць. І калі ўнутры гэта 60 секунд, нават менш, будзе адбывацца гэта гутарка з тым, што цябе напружвае. І ты ўбачыш, да чаго прывядзе гэта, калі гэта злосць, якая чалавеку дапаможа разабрацца ў самім сабе. Ну, калі ласка, шарахніце гэтым станам. Але гэта ўнутры вас будзе такая падказка. А вы бываеце злая? Злая? Не. Я бываю, магчыма, бываю калі-небудзь не тое, што злая. Апошні раз мне ўдаецца цераз гумар нешта прагаварыць дачцэ, бо ў нас розныя пакаленні. 40, ну, крышку за 40, і мне, дзякуй Богу, за 80. То Мне не прыйшлося пытаць, сколькі ёй год. То это вялікая розніца ва ўспрыманні жыцця ўвогуле. І калі я што-небудзь з гумарам прагавару з такім падтэкстам, то дачка на мяне тады глядзіць: о, ды ты стандапер. Узгадаю, як мы бліжэй пазнаёміліся. О, да. Як мы бліжэй пазнаёміліся? Выхожу я з студыі на Чайковскага, а у нас на парозе стаіць пані Ядвіга. Ну, я ведала пані Ядвігу, што яна прыходзіць на ружанец, просто што не было неяк-то такой вот нагоды паразмаўляць. А стаіць перадо мной пані белого колеру, которая кажа мне такое: я упала і зламала руку. Зараз я хутенька правяду ружанец, а потым поеду ў шпіталь. Ну, при этом бачна, што чалавеку вельмі больно. Я сказала: нет, зараз без ружанца, адразу поедем ў шпіталь. Тады вельмі доўга, там сотні людзей з такімі траўмамі разбылі. Там была чарга вялікая ў той 6-й клінікі. Але вы мяне дакладна тады выратавалі, бо адразу так патрапіць туды было цяжка. Ну, потым дачка забрала, то ў мяне ўсё добра. Усё добра. А гэта ўсё нашы праверкі, наколькі мы моцныя духам. Бо лечыцца і сябе выводзіць на здаровы стан толькі тыя, хто думаюць пра здароўе, а не пра хваробу. Но яшчэ мне вельмі цікава наведваць розныя мерапрыемствы той же нацыянальнай бібліятэцы.
Потым вот будзе адноўлены сустрэчы раз у месяц літаратурна-музыкальны клуб «Аккорд», дзе там ну, раней былі сустрэчы, і я там І ви там удзельнічала. співали? Не, я Што вы там вершы слухала людзей і чытала вершы. Пані Адзіва, ви глядите зараз на нашу пригоду? Што б вы мне параілі? Я ведаю, што мы знаёмы з вами пару гадзін, чи што? Все-таки розквіт починається. Що би ви їй сказали зараз з позиції свого віку, свого досвіду і своїх переживань життєвих? Калі Лера студэнтка, то Яшчэ так? галоўнае дасягнуць той мэты, якую ўжо паставіла, і навучыцца рабіць правільна свой выбар. Як навучыцца? Як навучыцца? Я зараз сябе вельмі спакойна адсоўваю ад таго, каб не ўдзельнічаць у розных там новых праграмах, якія ёсць у сеціве, такія бы цікавыя. Я правяраю мускульным тэстам. Маё, не маё. Адказ не, і я спакойна іду далей, гляджу нешта іншае. Поэтому унутраны выбар і давер потым сабе і адказнасць за свой выбар, все, больш нічого не трэба. Але маладым людзям, асабліва дзяўчынам, я думаю, вельмі цяжка прыслухоўвацца да сябе і да свайго сэрца, тому што ёсць у нас бацькі, ёсць у нас сябры, ёсць наша асяроддзе, якое вельмі моцна нас уплывае, асабліва ў такім узросце. Як знайсці гэтую такую тонкую і вельмі асцярожную мяжу паміж тым, каб слухаць сябе найперш і каб паважаць усіх вакол сябе таксама? Самае першае паважаць сябе, і калі нешта вам зусім не пасуе, то мець сілы пра гэта гаварыць. Нават маці, нават бацьку. Прагаварваць свой унутраны стан. Бяда ў сем'ях, калі моўчкі крышку пакрыўджаны, крышку незразумелыя і адыходзяць і засяроджваюцца ў сабе ў гэтым стане. Не. Абавязкова прагаворваць. Вось это адлюстраванне таго закону, пра які мы ўжо сталі гаварыць з сябрамі. Адзінства і ўзаемадзеянне супрацьлегласцяў. Супрацьлегласць. Вы маладая, бацькі іншае пакаленне. А паразуменне патрэбна, каб было. Вельмі дапамагае гумар. Можаце і вы, як юная асоба, таксама нешта з гумарам заўважыць. І, ведаеце, калі застаецца яшчэ непаразуменне, потым ператэлефанаваць, альбо прабачыцца, што вот я не зусім цябе зразумела. Карацей, наладжваць вось гэтыя масты ад сябе да ўсяго знешняга. Часам бывае такое, што чалавек дарослы кажа: а вось калісьці ў старыя часы ўсё было нашмат інакш, і ўсё было значна лепей. Як вы ацэньваеце гэтую думку? Ці ў вас было калісьці лепей, чым цяпер? Лепей. Гэта настолькі згубная тэза. Лепей. Лепей тады, калі ты вось у гэту хвіліну жывеш. Вот тады ты маеш магчымасць нешта змяніць. Не бывае лепей там, чым цяпер і чым я магу стварыць сваю будучыню. У мяне цяпер, дарэчы, ёсць вельмі цікавы прыём. Вечарам, перад самым сном, я кажу сабе, ужо пад коўдрай, галава на падушцы, і я кажу сама сабе: я ствараю раніцай сваю найлепшую рэальнасць. Так што лепей не там, дзе было. Там, дзе было, мы можам нешта асэнсаваць, адкінуць, узяць. Это наш выбар. А лепш не было, бо лепш будзе толькі там, дзе ты створыш сам. Сам. Я ствараю сваё лепей. Лепш. А які перыяд у вашым жыцці быў самым цяжка невыносным? Самым цяжкім у маім жыцці быў момант, калі я вынашваю дзіця. Я кажу мужу, вот што зацяжарыла, а ён кажа: а я не хачу дзіця. Вот это быў самы цяжкі момант у маім жыцці. І потым некалькі месяцаў ён яшчэ там. Не знаю, як што у яго было. Я гадавала дзяцей, вынашивала малодшую
з якою зараз живу. А потім вже не було тяжко. Я вже прийняла обставини такі, які є. Засяродилася на тим, каб мець сили робити тое, што я павінна, як маці. І ўсё. Але гадоў 20 крышку больш было проста аддадзена дзецям. Я магу спытацца пра ваше асабістае жыццё? Асабістае жыццё у мяне вельмі насычанае і цікавае. Асабістае, не асабістае сацыяльнае. Асабістае, ну, там, дзе каханне, там, дзе стасункі муж-жонка. Я магу пра гэта запытацца у вас? Вы можете гэтым падзяліцца? Я уже там крыху казала про романс. Вельми вот эта думка, что у любым узросте мы застаемся живой душой, и коли тебе разумеют, и ты разумеешь, и коли ты становишься сонником, коли ты становишься радостью для некого, то я асабіста гэта адчуваю, і таксама магу дарыць радасць і сонечны настрой. А каханне? Ну, каханне... Што вы ведаеце пра каханне? Пра каханне я ведаю, што калі даць... Знаеце, у чым складанасць людзей ва ўзросце? Яны забываюць, што ўнутры нас, ўнутры кожнага абсалютна чалавека, хоць яму 90 нават гадоў, хоць яму 10 гадоў, унутры жыве яшчэ... у дзяцей, само сабой, жыве дзіця. Але калі чалавек вырастае і адказнасць пачынае несці, то ўнутры любога дарослага чалавека застаецца жыць унутры вобраз дзіцяці. І калі мы дазваляем гэтаму дзіцяці праяўляцца, тады мы будзем мець вялікую радасць і нават шчасце. Бо дзіця – гэта спазнанне новага, гэта цікавасць, гэта адкрытасць да жыцця. А многія людзі гэты стан душы сваёй не дазваляюць праяўляцца. І яны жывуць толькі як дарослы, які выконвае правілы, альбо настаўнік, які кіруе так ці гэтак, трэба рабіць. Дазваляйце сабе унутры праяўляць дзіцячае усведамленне жыцця. І тады будзе такая радасць. І яшчэ, пакуль тут сядзім на канапе, запытаюся пра сціплае служэнне, ну, не служэнне, пра сціплую супольнасць малітоўную пад назвай «Маці ў малітве». О, «Маці ў малітве». Што гэта? Я сутыкнулася з гэтым, ведаеце, пілігрымцы, дзе б вы, ну, канешне, пілігрымцы. Мы поехали з Аллой Акадіну, в Чырвоным касцёле была такая жанчынка, яна, по-моему, зараз недзе арганізуе пілігрымкі, у Рым. І ў той час, калі мы там чакалі, калі пачнецца гэта асвячэнне, прызнанне святасці Яна Паўла II і Яна 23-го, а побач яшчэ былі 2 жывых папы, 4 папы практычна. А мы гэты час чакалі, пакуль там ўсё это будзе. Я стала маліцца за дзяцей інвалідаў, дакладна у мяне шунук інвалід. Але калі я думку упусціла, што я малюся не толькі за свайго ўнука, а ўвогуле за дзяцей інвалідаў, мяне стала раздзёргіваць гэта энергія ва ўсе бакі. Я адчула сябе, што ўва мне ўсё трасецца. Побач сядзелі жанчынкі 2, і я павярнулася так, молімся разам, просто папрасіла. Аня і Марына, па-моему. Аня Кароль, дарэчы, гэта была. Адна з гэтых жанчынак. Яны мяне ўзялі мы сядзелі пад лакаткі, і мы разам маліліся. Тады я супакоілася, сабрала сябе. Я адчула моц, ведаеце чаго? Справы, за якую нельга брацца аднаму. Аднаму за вельмі высокую мэту не хапае сіл. От тады ў мяне не хапіла сіл шчыра, а я вельмі шчыра малілася за ўсіх дзяцей інвалідаў.
А у троих мы уже спокойно, удумливо молились. И вот это были женщины, Аня Король у червоном костюле. Наша Аня Король. Наша Аня Король. Яка має до нас дочинення безпосередне, бо вона нам кое-кого там народила. Непосредно мае дачыненне, яна вяла групу гэту маці маліты, і пасля пілігрымкі ў 2014 годзе я стала хадзіць. І ведаеце, потым праз некалькі гадоў, калі я купіла малітоўнік Бог добры пінскай дыяцэзіі, то оказывается, там некалькі сторонок напрямую узяты з нашага буклета. Буклет «Маці ў малітве» богодухновенный. Там няма пустых слов. Там кожнай маці, ці яна ў групе, ці яна сама вот по сабе, там яна можа знайсці для сябе падтрымку. Таму што вельмі шырокае кола вот, абавязак маці, там по боскаму плану адлюстраваны. Маці, гэта часам не хвароба, не? Калі гэта хвароба, это бяда. Бо дзіця тады вырасце бездапаможным, і так, як і цяпер, альбо занырыцца у мабільнік, альбо яшчэ нешта знойдзе, альбо пачне сабе мяняць увогуле сістэму, калі маці гэта хвароба. Гэта сапраўды так. Дзецям патрэбна свабода, пачынаючы ад самых малых вот па магчымасцяў іхніх. Я ведаю, што я перабольшвала. Я памятаю, як паслала сына, тэрмінова было купіць алей, я дала грошы, сын недзе, ну, можа, першы клас, не болей. Але 5-й паверх прыступкі. Ён нясе ў пакеце гэтыя алей у шкляной, тады шкляныя толькі бутэлькі былі, недзе ў 70-е гады. І ён гэту бутэльку недзе цюкнуў аб эту прыступку і ўжо прынёс, і усе штаны ўжо былі ў алеі. Я тады зразумела, не ён вінаваты, я вінаватая. У той самастойнасці, якую я патрабавала, вымагала ад дзяцей. Трэба на іх магчымасцях і сілах і жаданню паступова іх самастойнасць развіваць. І калі ўжо недзе класе ў 7-м стаў падаць зрок, бо я акуляры сама доўга насіла, у сына стаў падаць зрок, я з гэтым працавала, практыкаванне, каб ён быў тое, гэта старалася. А на канікулы я прыходжу з працы, запытаюся, як справы. Ён кажа, а вот у мяне ёсць такое дасягненне. Я выпытаю, тое. Не, потым прызнаўся, я не прачытаў сёння ні адной старонкі. Это было досягнение, обмежевание у напружения вачэй. Вот. И дети каникулы, значит, сами вучыліся загатаваць сабе тое гэта. Гэта ж не проблема, калі ведаюць тэхніку бяспекі. Вот это наш абавязак. Абавязак навучыць дзяцей тэхнікі бяспецы. Нам яшчэ рана праводзіць прамежкавыя вынікі, але хочацца падкрэсліць, пані Ядвіга, вы крутая. Ваше прозвішча. Рай. Гэта прозвішча ці псеўданім? Не, гэта бацькоўскае прозвішча. Я жыла з гэтым прозвішчам 18 гадоў. 19 гадоў выйшла замуж, памяняла на прозвішча мужа. Ну, але калі я засталася адна з дзецьмі, то я пакінула прозвішча, дзеці выраслі. Я адчула, што несці груз таго роду мне не трэба. І мне стала лягчэй і свабадней, намнога свабадней. Ну, вы увогуле усведамляеце, што ваше прозвішча вам вельмі пасуе. Дзякуй Богу. Я і рай. Спалучэнне вот это. Я і рай. Ну так, сказалі і кропка. Вы працавалі ў бібліятэцы доўгі час. Так, я 10 гадоў пасля інстытута працавала у нацыянальнай бібліятэцы, у Леніцы. Адтуль Той, которая была яшчэ там каля... Красноармейская. Там. Красноармейская. У якой я мёрзла падчас студэнцтва, пішучы ці самыя працы рукой. У якой зале? Беларускай? Не ў беларускай, в такой, напэўна, галоўная, самая вялікая зала, дзе потом яшчэ паставілі принтер, да якога стаяла такая чарга такімі бублікамі, бо гэта была адзіная магчымасць, што сцягнуць з бібліятэкі. Толькі пачалося тады тэхналогіі пачаліся. Так. Але потым адтуль, а паколькі я працавала ў спецвідах, арганізавалі у рэспубліцы рэспубліканскую нацыянальна-тэхнічную бібліятэку РНТБ,
то гэты наш аддзел сталі перспектыва закрыць, а мяне зманілі ў політэхнічны працаваць патэнтаведам інфарматарам. Поэтому моя другая вышэйшая Як? патэнтнай працай я стала займацца, паколькі спецвід гэта патэнты, інструкцыі, правілы розныя, карацей, усё тое дробнае тэхнічнае, без якой немагчыма, каб выпрадукоўвалася хоць што-небудзь. Гэта дадатковая адукацыя была у вас? Дадатковая адукацыя. У Маскве існаваў інстытут, дзе давалі магчымасць набыць спецыяльнасць патэнтаведа. І працуючы ўжо ў політэхнічным інстытуце, у лабараторыі трактары, дарэчы, я закончыла гэты інстытут. Але ў 90-е гады мяне зацікавіла псіхалогія. І гэта бачна. Куба коласа нормально будзе? Нормально. Поэтому все внутри нас есть. Все внутри нас Весь есть. свет внутри, уявляете себе? Вось вы калі так кажаце, вы калі так кажаце, што ўнутры цябе ўвесь свет, то у мяне адразу адвальваецца Што? пытанне, якое я хачу задаць пасля пазаўчорашняга. Што? Вы паглядзелі на сваё фото, на сваё відэо Ага. і сказалі мне: ой, якая я непрыгожая, якая я старая. Я, канешне, з трывогай гляджуся на сябе ў люстэрка і думаю пра то, наколькі будзе для мяне ударам аднойчы зразумець, што я ўжо не тая. Ой, перестаньте про это думать. Чему? Потому что у ваших годах вы можете застаться, не годах, в выгляде, вы можете остаться назаўсёды. И это так. Я намного больш змянілася у лепшае, и мои сябры гэта заўважаюць. И я не такая, как была раней. Это правда. Так что, поверьте, вы застанетесь у гэтым же выглядзе, калі вы будете утрымліваць здаровы, скажем, лад жыцця і сачыць за гэтым, каб сапраўды была заўсёды радасць. Гэта магчыма? Так. Кожны чалавек варта, каб быў куратарам асабістай свядомасці. Я вельмі вам удзячна за то, што вы до нас прыйшлі на радыё Марыя, і праз гэта я змагла з вами пазнаёміцца. А чаму вы ўвогуле прыйшлі на гэта радыё? Не было, Аня была король. Так. Нейтры была падтрымка. І ўсё, я прыйшла цераз Аню. Аня сказала, трэба там дапамагчы. А калі кажу дапамагчы, то я ж гатова. Я так заўважыла, што вам спадабалася на радыё Марыя. Мне вельмі спадабалася, таму што я адчула гэта месца, калі там я ў навушніках, пульт перада мною, і у гэтым цэнтры думкі з усёй Беларусі, адчуваючы кожнага чалавека на адлегласці, я магу дапамагаць нават супакоіцца чалавеку без слоў. Так, это вельмі Спасибо. важна. Я разумею, пра што вы кажаце. Вось это адчуванне, што ты са сваімі трывогамі, бедамі, сумам вялікім, Так, не так. адзін, не адарваны ад усіх. Гэта вельмі каштоўная з'ява. І тое, што там ёсць чалавек жывы, які такое ж самае разумее, так жа прыкладна мысліць, бо мы ўсе католікі. Поэтому я вельмі удзячна і рады Марыі, што мяне там прывезлі, што я знайшла магчымасць аддаваць гэты час для ўсіх. А гэта вялікая радасць. Карацей, бліц пытанне, пані Ядвіга. Раніца ці вечар? О, конечно, раніца. Вёска ці горад? Вёска. Любімы час года? Любім час года зіма. Ці ёсць любімы святы і які ён? Любімы святы, тут цяжка рытавацца. Добра, любімы колер? Святы Антоній Падуанскі. Любімы колер? Любімы колер блакітны. Любімае беларускае слова? Любімае беларускае слово «калі ласка». Адна рыса, якая павінна быць у добрым чалавеке? У добрым чалавеку павінна быць добрасумленнасць. Што дае вам сілу ў жыцці? Сілу ў жыцці мне дае
Любоў. Божа, любоў. Што для вас радасць? Радасць гэта стан ціхамірнасці. Поедем вниз теперь. Бліц. О, ліфце. Бліц. Так, далей. Што лепш? Казаць ці слухаць? Слухаць. Адно слово пра жыццё. Радасць. Адно слово пра Бога. Любоў. Адно слово пра любоў. Адно слово пра любоў. Таксама радасць. Маладым напутственное слово. Маладым, будьце самімі сабой, давярайце свайму сэрцу. Што робіць чалавека шчаслівым? Шчаслівым чалавека робіць разуменне самого сябе. Чаму вы згадзіліся на гэтую размову? А мне цікава жыць увогуле. Чаму вы любіце блакітнае, а на вас чырвонае? А чырвоны колер падтрымлівае маю энергетыку, і гэта любімы колер маёй дачкі. Прыехалі.